Вітаю, маё імя Кирилл Стаселька, і сёння мы ў горадзе Барысаў пачнём наше падарожжа вось з гэтага пункта, з гэтага дома. Менавіта адсюль пачалося маё больш-менш такое свядомае знаёмства з горадам Барысаў. Вось я нарадзіўся тут, але першыя гады жыў у Мінску, і толькі калі пайшоў першы клас у Барысе, зноў вярнуўся сюды і адсюль кожны дзень хадзіў у школу. Таксама гэта месца адметнае тым, што менавіта тут заканчваецца мой раман «Маргіналіс», заканчваецца яго сюжэтная лінія. Менавіта тут я знаходжу тую таямнічую кнігу, пра якую распавядаецца ў рамане. Цікава, што гэты дом пабудаваны ў 1928 годзе, і да вайны гэта была такая, калі можна сказаць, гэта па сутнасці дом быў пабудаваны як барак. Мой дзядзя Владимир Львович, таксама які фігуруе ў рамане, ён таксама набыў тут, скажем так, кватэру ці дому, дзе я таксама жыў першыя часы ў дзяцінстве, калі хадзіў у школу з першага па 11 клас. Ось адсюль мы пачнем і ўжо тады накіруемся далей па Барысаву. У Барысаве яшчэ захавалася пэўная колькасць такіх старых даваенных дамоў, як такіх цагляных, так і двухпавярховых нават баракаў, дзе вельмі складаныя умовы жыцця, але дзе людзі яшчэ працягваюць жыць і спрабуюць ўсё ж такі прыстасоўваць гэтыя кватэры, свае дамы да лепшых умоваў. За маёй спіной вы бачыце дом 1929 года, пабудаваны яшчэ да вайны. Гэтыя дамы таксама такого камунальнага кшталту, там не было асобных кухняў, была агульная кухня, нават не было прыбіральня ў доме, а яны былі на вуліцы. Цяпер людзі так ці інакш спрабуюць самастойна абсталёўваць свае кватэры, рабіць там нейкія прыбіральні несанкцыянаваныя, але неабходныя, як бачыце, у такое надвор'е. І гэтыя дамы нават называюць часам труманаўкі, таму што кажуць, што пасля вайны хаўруснікі дапамагалі ў аднаўленні гэтых дамоў. І далей мы накіруемся па праспекце Рэвалюцыі да галоўнай плошчы. У часы майго дзяцінства, калі яшчэ прыватныя крамы, кавярні не вельмі актыўна развіваліся, гэта быў такі сапраўдны цэнтр горада, бо тут знаходзіцца з аднаго боку цэнтральны універмаг, з другога бібліятэка, дом быта, тут жа побач, трошкі калі далей ісці, знаходзіцца дом культуры, басейн і шмат іншых устаноў, вакол якіх канцэнтруюцца актыўнасці насельніцтва горада. І таксама тут жа знаходзіцца праспект, па якім моладзь хадзіла, любіла збірацца, хадзіць узад уперад парамі, хлопцы з хлопцамі, дзяўчыны з дзяўчынамі, сябе паказаць, іншых паглядзець, ну і, магчыма, сустрэць знаёмых. Ну і таксама сустракаліся на гэтай плошчы ў прыватнасці, дзе, напэўна, як у любым горадзе, ёсць елка, заліваецца каток, і тут жа, натуральна, знаходзіцца і помнік Леніну. І можна сказаць, што Барысаў нават, па афіцыйных звестках старэйшы за такія гарады, як Амстэрдам, Берлін, Масква. На сённяшні дзень насельніцтва Барысава складае каля нават болей за 140 000, а гэта нават больш, чым насельніцтва некаторых краін еўрапейскіх, як Сан-Марина, Ліхтэнштэйн, Манака, Андора, то бок горад досыць такі немаленькі. Дагэтуль мы былі ў Новабарысаве, які знаходзіцца за
рэчкай Березіна. Цяпер мы перабраліся ў стары горад, дзе вы бачыце, зараз мы знаходзімся на гандлёвай плошчы. Тут захавалася забудова пачатку 19 стагоддзя, нават ёсць будынкі пачатку 19 стагоддзя, але збольшага канца 19-га, пачатку 20-га. І гэта такое досыць цэнтральнае месца, таксама тут знаходзіцца і кінатэатр, і шмат рэлігійных установаў, у прыватнасці. Тут побач знаходзіцца праваслаўны сабор, сінагога і таксама касцёл каталіцкі. За маёй спіной вы бачыце Воскресенскі сабор, які пачалі будаваць у 1870-х годах. Дагэтуль на месцы гэтай царквы была драўляная царква, якая згарэла. І ў 70-х годах 19-го стагоддзя пачалося будаўніцтва цаглянай царквы. Таксама трошкі пазней, ўжо ў 1907 годзе дабудавалі званніцу, якую можна пабачыць трошкі далей. І тут же на гэтай плошчы знаходзіцца помнік Барысу, які з'яўляецца заснавальнікам горада. Тут же недалёка ад праваслаўнай царквы знаходзіцца і сінагога. Яна была пабудавана ў 1911 годзе. Гэта адна з сінагогаў, але натуральна цяпер яна, скажем так, не зусім прыстасаваная да тых мэтаў, да якіх была пабудаваная. Сёння яна не ў вельмі добрым стане знаходзіцца. Побач з гандлёвай плошчай знаходзіцца касцёл Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Касцёл быў заснаваны яшчэ ў сярэдзіне 17 стагоддзя, быў драўляны, але зноў-такі згарэў. І на яго месцы ўжо ў пачатку 19 стагоддзя, у 1806 годзе пачалося будаўніцтва цаглянага касцёла, які на працягу сваёй гісторыі таксама часам ўсё ж такі не працаваў, пэўныя перыяды за савецкія часы, але цяпер пасля таксама пэўнага перыяду рэстаўрацыі, будоўлі, ремонтаў і так далей, гэты касцёл дзейнічае, і таксама тут адбываюцца розныя, скажем, таксама і моладзевыя гурткі, накшталт скаўцкіх і гэтак далей. У Маскве на Шабалаўцы ёсць знакамітая вежа. Свая вежа ёсць і ў Барысаве. Яна была пабудавана ў 1927 годзе па унікальным праекце інжынера Шухава. І такіх у свеце засталося толькі 11. На жаль, тая, што знаходзіцца ў Барысаве, мякка кажучы, у дрэнным стане. Люблю пахадзіць па гэтых вулачках, нават даўно знаёмых, якія шмат разоў бачыў. Проста адчуць атмасферу, насыціцца нейкім настроем, натхненнем. І нягледзячы на тое, што часта прыязджаю, гуляю, і, здавалася бы, даўно ведаю гэты горад, але ўсё роўна здараецца так, што час ад часу адкрываю нейкія новыя месцы, нейкія новыя ракурсы гэтага гораду. І спадзяюся, што вы таксама прыедзеце і ўбачыце, адшукаеце нешта новае, пра што я не распавёў, бо яшчэ ёсць вельмі вялікая частка таго, што мы не паказалі. Дзякую, што былі з намі. Да сустрэчы! Może jeszcze raz wtedy.